На жаль, сёння наша мова знаходзіцца ў такім жа становішчы, як гэты чалавек. Пакрыўджаная, пабітая, забытая. Але яна ёсць, і яна яшчэ жывая. І толькі ад нас залежыць яе далейшы лёс. Канешне, мы можам працягваць хаваць позірк і рабіць выгляд, што нічога не бачым. А калі на зямлі будзе пакутаваць хтосьці дарагі табе, ты працягнеш руку дапамогі? Ці зноў пройдзеш міма? Што мова для цябе?